У сямейным жыцці ёсць моманты, да якіх я ставлюся па-асабліваму. Тое ж самае і ў пранні. Кожная рэч патрабуе асаблівай увагі. Таму я карыстаюся вадкімі сродкамі для прання мара, якія асабліва далікатна клапоцяцца пра рэчы. А яшчэ мару вельмі зручна захоўваць. Вадкія сродкі мара эфектыўна адмываюць любыя плямы і пяшчотна ахоўваюць вашыя рэчы. Мара – узор чысціні.